Ну что сделали за это время? Обещали завалить страну рыбой. 2500 тонн обещали сделать. Увеличиваем. Завалить страну не хватит, товарищ президент. Мы 30 тысяч тонн по импорту покупаем красной рыбы. А когда они выйдут на мощности, будет 2,5 рынок. Ну, под 3. И все остальные это 3000. 10% мы заявим рынка к 30 году. Не очень амбициозный план. Ну, построили 2 сарая. А дальше что? Надо дальше делать, товарищ президент, такие же сараи. Особенность этих кормов очень интересная. Да? Вот, например, это корм для осетра. Осетр питается со дном. А его задача упасть просто быстро на дно. Вот мы засыпаем, и он весь утонул. Так? Вот это корм уже для форели и лосося. Он метр должен опуститься там, от 3 до 6 секунд. Это мы все технически добились. Все эти вопросы. Даже смотрите, гранула больше. Видите, как он падает? То есть время у рыбы съесть есть, да? Все, корм работает. Мы сделали корм со всеми необходимыми качественными характеристиками, который не тонет. Он плавает сверху. Рыба поела, вся конверсия, которая необходима, получила. Я не буду скрывать, вот даже так для демонстрации, он даже съем, честно. Не надо есть. Ну, один съем. Что не хватало? Карпом станет. Шулейка, давай пусть шулейка. В Беларуси не только креветки, но и икра. Конечно, самое вкусное. Вот ты попробуй. Ага, спасибо. Публично на всю страну. Рассказывал. Ну как? Хорошо. Девчонки, кто хочет ухи? Горячие, вкусные. Настоящая уха. Бульбаши, бульбу едим там и так далее. Но к бульбе надо рыба. И не только мясо и молоко. Для того, чтобы мы себя обеспечили рыбой, хотя бы себя без экспорта, нам надо 15 таких заводов. 15. Если будет программа страновая... Не, ну я не вижу тут проблем. Лукашенко падчас наведвання рыбнай гаспадаркі Палуш на Магілёўшчыне даручыў значна павялічыць вытворчасць рыбы і насыціць унутраны рынок, у тым ліку даражэйшымі элітнымі відамі. Ну, але ці ёсць у беларусаў попыт на гэткую прадукцыю і ці апраўданая стаўка на рыбную галіну? Сваё меркаванне нашаму каналу выказаў бізнэсовец, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович. На дадзены момант, калі верыць Белстату, кожны беларус з'едае 15 кілаграм рыбы штогод, і з іх толькі 1 кілаграм 200 грам гэта айчынная рыба, таму у нас больш за 80%. Гэта, канешне, імпарт, і ў першую чаргу гэта імпарт у Расіі. Нагадаю нашым гледачам, што і ў праграме развіцця сельскай гаспадаркі на 2020-2025 год было ўжо прапісана, што мы будзем падымаць амаль на 20% нашу рыбную прамысловасць унутры краіны. Але ў выніку яна упала, яна не вырасла на 20%, а зараз яна падае, мы штогод зніжаем вытворчасць гэтай самай рыбы. Таму вось гэтыя загады аб тым, што мы павінны закідаць Беларусь рыбою, яны маюць пад сабой некую падставу таму, што мы купляем значна больш, і гэта, канешне, вялікі імпарт. Але якім будзе сабекошт гэтай рыбы? Ну, мне падаецца, што зараз тут працуюць в першую чаргу камерцыйныя нейкія умовы, і гэтая рыба будзе даражэйшая за рыбу з Расіі ці рыбу з Нарвегіі і Ісландыі. І да нашага эфіру далучыўся Юрый Дракахруст, палітычны аглядальнік радыё «Свабода», з якім абмяркуем, власна, гэты візіт Александра Лукашэнкі на Магілёўшчыну. Вітаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Прывітанне. Ну што ж, хочацца звярнуць увагу ўсё ж такі на самую хіба адметную рэч гэтага візіту. Кіраўнік дзяржавы асабіста правярае якасць корму для рыб, і адзін з, так разумею, кіраўнікоў рыбнай гаспадаркі спрабуе корм, каб давесці якасць. Вось як вам такая рэклама прадукцыі БНБК, дарэчы, таксама айчыннага прадпрыемства, якое не выйшла на поўнай магутнасці, пра што сведчыць такі прыклад ахвярнасці з аднаго боку, а з іншага такога жорсткага кантролю? Ну так, в этом сэнсе Лукашенко быў такім заўсёды з 94-го году, ён дэманстраваў такую сваю як бы народнасць, квазінароднасць, вот як і ён да ўсяго даходзіць. І там і ўсё каштуе, і ўсё спрабуе. Ну, это, памятаеце, як это стары анекдот, як ён по тэлефоне бульбу перабіраў, там, добрая, кепская. Ну, вот этот анекдот, это, дарэчы, адзін з нешматлікіх такіх аўтэнтычных беларускіх анекдотаў.
які ні у кого не спісаны, не злізаны. Это вот анекдот про Беларусь. Вось. Ну, а этого мужика, конечно, можно пашкадаваць, потому что пасля той жорсткай крытыкі Лукашенком якраз этой корпорации, ну так уже з'ешь не только корм, эту живую эту рыбину, что там доведется. Хотя, может быть, это корм и не такие уже там и шкодные, но был готовы, и там хтосьці пожартовал, подколов его, что карпом станешь. Ну, тут уж станешь чем заўгодна. Вось. Так что, я кажу, это просто паўтарэнне того, что Лукашенко шмат разоў, шмат дзе дэманстраваў, что вот ён як бы доходзіць да кожнай дробязі. Можна прыгадаць, як ён, памятаеце, кароў інспектаваў абасраных. Вось. Ну, это все в одном стиле. Спадар Юры, ну якраз у нас вось пішуцца нашы гледачы, ну вось уласна, ну хоць рыба не абасрана, і то добра, нікога не звольніў. Ну і то, дзякаваць Богу, да. Ведаеце, я як рыбак, як бы, ну, не вельмі разумею, што павінна было прадэманстраваць, што чалавек узяў, з'еў там гэтую гранулу, што ён павінен быў распухнуць, там ікры даць адразу вядро, ці што. Ну такая вось загадка. Між тым, глядзіце, вы звярнулі увагу на квазінароднасць Лукашэнкі. І вось нават вось гэтая дэгустацыя, ну дарманы там гаварылі, што вот не тоне, у народным разуменні тое, што не тоне, мы все цудоўна ведаем, якой гэта якасці. Вось. Між тым, паслухайце, хацелася яшчэ звярнуць на адзін момант. Вось тое, што мы бачым, ладна там гэтыя паднявольныя, яны стараюцца ўратаваць сябе, а вось Лукашенка, ну даволі даўно не было ўсё-такі такой паказухі ад яго, ну можна вось згадаць мост, напрыклад, у Мазыры, але дастаткова рэдка. Пасля 2020 года ён неяк так узяў кірунак, ну, больш на абласкванне, скажем так, сілавікоў. І многія эксперты гаварылі тады, што, ну, разарваны сацыяльны кантракт з беларусамі ў Лукашэнкі, таму няма чаго перад імі тут ужо выкаблучвацца і будзем трымаць у жорсткім кулаку. Ну, але вось гэта абяцанне беларусаў накарміць якаснай, смачнай, здаровай рыбай. Гэта што? Гэта спроба вярнуць вось гэты сацыяльны кантракт, які раней быў, перагарнуць вось эту старонку, альбо ўсё-такі, ну, як ні круці, гэта, ну, пра дэмэнцыю хутчэй гаворка, на вашу думку? Не, ну, я думаю, что все-таки это, я кажу, верность себе молодому. Ну, вот он вертается до этой своей стилистики, якую мы памятаем по его молодых годах. Ну, а что тычыцца рыбы, я не такі уже великий специалист. Вот тут Александр Кнырович, які у вас был, он, в принципе, вельмі слушно сказал. Ну, сапраўды, все суседи Беларуси, все 5, все морские державы, во всех есть море. И рыба – это, в первую чергу, паўсюль, во всем свете, это с моря. Речная рыба нигде не складае значную частку споживания национального продукту. Ну, а паколькі у беларусаў мора няма, ну, вот, як бы, купляем там, купляем сям. В основном, зараз, я думаю, реально, в основном у России. И тому рыба, ну, это все ж таки для беларусаў хутчэй деликатес. Магчыма, ёсць нейкія праекты, там вот нехта з атачэння Лукашэнкі сказаў, што 15 такіх заводаў трэба, ну, наўрад ці хоць парочку б зрабілі. Але я думаю, што вот переламіць эту просто сусветную тэндэнцыю, ну, па ўсім свеце, все ж таки рыбныя дзяржавы, это марскія дзяржавы. Ну, а вот Беларусі море Бог не даў. Так что я думаю, что як бы кардынальна вырашыць эту праблему наўрад ці атрымаецца. Давайте яшчэ тады прыгледзімся да нарады па сацыяльна-эканамічным развіцці в обласці, якую правёў таксама сёння Лукашенко ў межах гэтай паездкі. І хацела б зацытаваць, што ён заявіў: трэба мабілізавацца зараз, каб перажыць гэты складаны час, прычым незразумелы час. Я як прэзідэнт не ведаю, да чаго вас рыхтаваць. Звычайна Лукашенко выступаў як гарант стабільнасці, як гарант, ну так, фактычна стабільнасці. А пра што сведчаць ягоныя словы, што я не ведаю, да чаго вас рыхтаваць?
Не, ну, ведаеце, я думаю, што ў дадзеным выпадку як бы міжнародная палітыка у пэўным ступені цяперашняя это зараз алібі. В прынцыпе, для ўсіх кіраўнікоў амаль усяго свету, можна сказаць. Ну, мы бачым, што адбываецца, скажем, з цэнамі на нафту, што адбываецца з цэнамі на паліва. Яны не ад Беларусі залежаць. Они, зразумела, залежаць в першую чаргу ад вайны, ад таго, як яна пойдзе, чым яна ўсё ж такі скончыцца. І это реальная праблема для ўсяго свету, не толькі для Беларусі. І в этом сэнсе я кажу, што для Лукашэнкі это алібі. Ну, вы ж бачыце, што ў свеце адбываецца. Іншая справа, што он так заўсёды гаворыць. Я вот не памятаю, каб ён хоць калісьці сказаў, ну, добры год. Вот добры год будзе, ці добры год быў. Не, заўсёды ўсё, у нас вайна паўсюду. Увесь час всё складана, всё. І это часткова таксама заўсёды было вот такім алібі. Часткова это інструмент як бы накручвання хвастоў чыноўнікам, начальству, што давайте, маўляў, шевеліцеся. Вот. Але ў дадзеным выпадку тут цяжка его попракнуць у тым, што это неправда, што сітуацыя сапраўды складаная. Таму што, ну, вот я паглядзеў справаздачу сусветнай, здаецца, энергетычнай арганізацыі, ну, адзін з самых складаных момантаў увогуле ў гісторыі з энергетыкай. Ну, і в этом сэнсе Лукашенко можа сказаць, ну, бачыце, это ж не я зладзіў, так атрымалася. Ну, тут в дадзеным выпадку як бы нават вялікія дзяржавы, у каго там і нафта свая ёсць, і для іх таксама эта сітуацыя такая небяспечная. Іншая справа, што можа быць, скажем, тая ж Расія можа нейкія бонусы на этом атрымаць, але не факт, што і яна атрымае. І для яе могуць быць негатыўныя наступствы. Ну, а ўжо ў Беларусі так як бы тут ее ніхто асабліва не пытае, і ад яе в этом мала што залежыць. Спадар Юры, ну наконт вось, ну кому, ну не Лукашенку, не таму чалавеку, які там беларусам то дождь дае, то яшчэ штосьці, ну не ему прыбедняцца, што ён у гэтай цяжкай для свету сітуацыі нічога не можа зрабіць. Між тым, наконт вось гэта алібі, вось гэтай хітразробленасці Лукашэнкі, яшчэ хацеў адзін момант закрануць з гэтай нарады, ён там таксама падкрэсліў, і апошнім часам ён часта гэта робіць, што не разлічвайце на субсідыі. Дзяржава не будзе дапамагаць. Ну вот што гэта, як не стварэнне таксама алібі і вось праява такой хідразробленасці. Бо з аднаго боку ён кажа, я вот там даў загад, а вы давайте ўсё гэта рабіце. Калі атрымаецца, то малайчына я, таму што я даў загад, а калі не атрымаецца, дрэнныя вы, таму што вы не выканалі мой загад. Ці так атрымліваецца? Не, ну, ведаеце, тут ситуация такая, что вот такого кшталту заявы, яны, па-першае, ідуць ізноў жа ледзь з 94-го году, вот, а па-другое, яны такія двухсэнсоўныя. У тым сэнсе, што гаворыцца, да, што вот больш не дадзім і не прасіце, насамрэч дадуць, першае. А другое, сэнс этого послания у тым, як бы вот в замацаванні як бы роляў, это тое, што вот ёсць добры бацька, хаця строгі, но он добры, па жыцці он добры, і дзеці. І дзеці ў яго просяць, вот, тата, дай цукерачку, тата, не дадзім, ну дам, рэшце-рэшт дам. Мне, дарэчы, некалі распавядаў адзін чалавек дасведчаны, як бы адваротны бок гэтага сюжэту, як Лукашенко ў свой час прыязджаў на адно якраз, здаецца, рыбнае прадпрыемства Машэнскага. І так это па-гаспадарчы, да рабацяг. Ну што, мужики, чым дапамагчы? А рабацягі простыя людзі. Кажуць, да, дзякуй, Александр Григорьевич, все нормально, все хорошо, у нас босс нормальный, все, заробкі. І мне расказвае чалавек, які это бачыў, Лукашенко робіцца цёмны, як ноч. І потым да Менску вяртаўся, все цёмнае, і праблем было у Машэнскага вельмі шмат из-за этого.
То есть з аднаго боку не-не-не, нічога не там, а когда люди говорять, да і не трэба. У нас все нормально, мы нормальные, у нас руки адтуль, адкуль трэба растуць. Мы все работаем. Ну, вы кируйте там добра в Минску, ну, а работать будем мы сами. А нет, трэба, каб просили, трэба, каб дзецьмі былі. Каб дзецьмі былі. Між тым беларусы Люди не все-таки... хочуць, причем там абсолютно шчыра, это не тое, что яны там какие-то змагары, вораги, нет, они як бы с нормальным ставленнем, но просто люди, нормальные белорусские работяги, не хотели гулять в эту роль у детей. И это его страшно раз'юшило. Может, больше, чем змагары якія. А вот До речі, нормальных работящих белорусов реакция. Дякуй, но мы сами.